Прывітанне, паважаныя сябры. Сёння мы знаходзімся ў сценах клуба паэтаў натхнення горада Барані. З нагоды таго, што 26 лістапада 1930 года у горадзе Орша Віцебскай обласці нарадзіўся наш земляк, беларускі пісьменнік Уладзімір Сямёнович Караткевіч. У дзень яго нараджэння мы яшчэ раз жадаем пагаварыць аб творчасці нашага славутага земляка, талент якога для нашай спадчыны неацэнны. У літаратуры ён вядомы як паэт, празаік, драматург, публіцыст, перакладчык, літаратурны крытык і кінасцэнарыст. На размову, якая прысвечана дню нараджэння Уладзіміра Сямёновича, мы запрасілі паэтаў клуба натхнення, якія звярнуліся да тэмы Караткевіча ў сваёй творчай дзейнасці. Першай, хто адгукнуўся на размову, гэта удзельніца нашага клуба Вайстрова Рыта Владзіміровна. Зараз мы звернемся да яе. Рыта Владзіміровна, скажыце, калі ласка, калі і ў выніку чаго вы звярнуліся да творчасці Караткевіча? Што б вы маглі з вышыні сваіх пражытых гадоў сказаць пра Караткевіча як майстра гістарычных тэм? Бо ў вашым вершы Уладзіміру Сямёновичу Караткевічу вы напамінаеце пра яго гістарычныя творы «Чорны замак Альшанскі» і «Дзікае паляванне караля Стаха». Справа ў тым, што наш клуб натхнення з'яўляецца даўнім сябрам музея Караткевіча, і нас часта запрашаюць у госці працаўнікі музея. А ў госці, як вядома, з пустымі рукамі не ходзяць. Вось так пачалі нараджацца мае вершы. А пра адносіны да творчасці Караткевіча магу сказаць наступнага. Яго манера ў творчасці звязваць сучаснае з мінулым гаворыць аб вялікім таленце, адукаванасці і любові да роднага краю і яго традыцыям. А гэта нікога не пакіне раўнадушным. Цяпер, Рыта Владзіміровна, давайте паслухаем ваш аўтарскі верш Уладзіміру Сямёновичу Караткевічу. У гэты дзень гадоў прайшло не безліч, зямлю пакінуў тую, што любіў. Пісьменнік Уладзімір Караткевіч, які калісьці нашай Оршы жыў. Ён дыхаў гэтым жа адным паветрам, што дыхаем і з вамі сёння мы. І па сцяжынкам ён хадзіў па гэтых і сустракаў дзень новы на Дняпры. Ён улюбёны быў у край свой родны, і талентам адораны ён быў. Яго і рукой народжаныя творы чытаюць сёння людзі ўсёй зямлі. Ён змог у творах так сучаснай з мінулым звязаць у сноп, як поле каласы, каб чытачы паверылі, адчулі, што так павінна быць ва ўсе часы. Разумным словам, зместам захапляльным палон ён сэрцы чытачоў забраў. Паведаў усім пра замак той Альшанскі, пра паляванне Стаха караля. Яго няма, але ён побач з намі, як зорка ў небе, што апоўначы гарыць. Сваім святлом ён душы сагравае і будзе вечна-вечна ў сэрцах жыць. Уладзімір Сямёнович Караткевіч лічыцца перш за ўсё заснавальнікам нацыянальнага гістарычнага рамана. Ён умела спалучыў сучаснае з мінулым, па-мастацкі увасобіў гістарычныя падзеі. Галоўнае, паказаў, наколькі складаны быў, а часам трагічны лёс Белай Русі. Паводле яго твораў былі створаны некалькі мастацкіх фільмаў, опера «Сівая легенда», і сам ён рабіў спробы здымацца. Робячы пастаянныя высновы свайго прызначэння на гэтай зямлі, ён пісаў: «Быў, ёсць
буду. Таму, што заўжды, як пракляты, жыву бяздоннай трывогай. Таму, што сэрца маё распята за ўсе мільярды двухногіх. Згадзіцеся, верш прасякнуты патрыятычным гучаннем, глыбокім перажываннем за лёс усяго чалавецтва. Але асабліва неабыякавым ён быў да падзей роднай краіны. А зараз зноў звернемся да твораў Рыты Ўладзіміровны. Скажыце нам, калі ласка, Рыта Ўладзіміровна, у выніку якіх пачуццяў з'явіўся ў вашым арсенале верш «Быў, ёсць, буду», бо ён называецца такім жа чынам, як і ў самого Уладзіміра Сямёновича. У яго творы «Быў, ёсць, буду» раскрываецца вся душа паэта, напоўненая любоўю да роднага края, пранікнута трывогай за заўтрашні дзень. Складваецца пачуццё, што верш быў напісан учора, бо гэта трывога актуальна і ў сённяшнім дні. А зараз верш «Быў, ёсць, буду». Аднойчы ён вымавіў: «Быў, ёсць і буду». Нібы праз гады празарліва глядзеў. Як мы ўсе бачым, здарылася цуда. У сённяшнім дні разам з намі жыве. Жыве ён у назвах і вуліц, і сквераў, і з помнікаў парку глядзіць на Дняпро. А побач музей тут расчынены дзверы, нібы запрашаюць Караткевіча дом. Тут што не рэч, то аб ім напамінак, а ў прыцемках постуце мільгане. І покуль жыве ён у нашых успамінах, ён быў, ёсць і будзе жывым на зямлі. Уладзімір Караткевіч бязмежна верыў у лепшую долю свайго роднага краю. Быў упэўнены ў жыццёвай сіле народа, таму імкнуўся праславіць сваю радзіму. Пра Караткевіча, як выдатнага мастака слова, адданага сына Аршаншчыны, якога часта называюць гонарам і сумленнем беларускай літаратуры, Рыта Ўладзіміровна напісала верш «Зорка Караткевіча», у якім якраз і сцвярджае аб бяссмерці літаратурнай спадчыны таленавітага пісьменніка, які нарадзіўся у нашай славутай Оршы. Новая зорка над Оршай заззяла, калі Караткевіч прыйшоў на зямлю. Да гэтай пары яе свет не згасае, бо людзі, як ён, заўжды вечна жывуць. Ён жыве ў сваіх творах, якія чытаюць не толькі ў нас, а яшчэ і за мяжой. Жыве ён у сэрцах і сёння трывала гісторыю нашу навечна ўвайшоў. Пісьменнік, паэт, з душою адкрытай, з любоўю гарачай да роднай зямлі, да маці радзімы, любімай айчыны, сэрцам адданы навек родны сын. У творах тваіх спавядаў ён праўдзіва аб цяжкім жыцці чалавека зямлі, аб думках яго, аб цярпенні вялікім, аб долі няшчаснай усёй беднаты. Майстар слова пісаў не пяром, сваім сэрцам. Все творы яго, найкаштоўнейшы скарб, застануцца ў памяці ўсіх пакаленняў, а імя Караткевіч зоркай ззяць у вяках. Як вы лічыце, якім чынам моладзь адносіцца да твору Уладзіміра Караткевіча? Як сучаснік прымае яго вялікі талент? Наконт моладзі адносін да творчасці Караткевіча я скажу так. Большасць наведнікаў музея і бібліятэк гэта вучні і студэнты. І кветкі ля помніка Караткевічу гэта ад моладзі. Гэтым усё сказана. Паважаныя сябры, я прадстаўляю яшчэ адну удзельніцу нашага клуба паэзіі Францаву Александру Пятроўну. Яна таксама добра складае свае творы.
Калі пераехала жыць у Беларусь з Расіі, яна пажадала пазнаёміцца з творчасцю Уладзіміра Караткевіча. Яна яшчэ не ўмее выражаць свае думкі па-беларуску, але творы ў гонар нашага пісьменніка, земляка, у яе таксама ёсць. Цікавымі для яе сталі наступныя факты. И вот что я узнала. 3,5 года мальчик научился читать, а в 6 лет писал и свои повествования иллюстрировал, рисовал хорошо, красиво пел и учился музыке. В 14 лет обладал энциклопедическими знаниями. Владимир Короткевич получил филологическое образование в Киевском университете. Здесь же закончил аспирантуру. По окончании работал учителем в сельской школе, затем в Орше. В литературу Владимир Короткевич вошел как поэт, но классиком белорусской литературы стал как прозаик. Горячо любивший свою родину Беларусь, показал ее образ как европейское развитое государство с богатым культурным наследием. И пророчески взывал: «Был, есть, буду, не в угоду господам, а к простому люду». Вялікі дзякуй нашым гасцям за суразмоўніцтва, за прыхільнасць да літаратурнай творчасці, за тое, што далі магчымасць нашым гледачам яшчэ раз нагадаць аб каштоўнасці спадчыны нашага земляка. Сёння з намі былі удзельнікі клуба паэзіі «Натхненне», Вайстрова Рыта Владзіміровна, Францева Александра Пятровна. Вялікі дзякуй, паважаныя гледачы!